Добрый вечер. З вами Ольга Старостина. У ефірі новини по-беларуску і без цензури. Розпочинаємо об'єктив. Аты-баты, усіх у солдаты. Поголовно лишить людей возможности обучаться, возможности трудоустраиваться. Стало вядома, як Міністерства обороны хоча развязать цяжкасці з прызывам. Незаконные методы правоохоўнікаў. Это мой сын Артур. Задержали его, ему было 25 лет. Жестоко избили. Ці дапаможа выправіць сітуацыю асветніцкі тыдзень супраць катаванняў. Россия вертается. Россия не сделала ни одного шага в сторону выполнения резолюции ПАСЕ. Украина на знак протесту сыходзіць. Вырашыць цяжкасці з прызывам, а менавіта з недаборам прызыўнікоў пакліканы законапраект, які ў тэрміновым парадку маюць разгледзець дэпутаты. Паводле дакументу, адтэрмінаванне ад вайсковай службы будуць даваць толькі адзін раз для навучэнцаў дзённай формы адукацыі. Пад петыцыяй супраць гэтага законапраекту падпісваюцца па 1000 чалавек за гадзіну. Хто ж пераможа? Вайскоўцы ці грамадская думка? Высвятляў Вітаў Ціўчык. Вооруженные силы Республики Беларусь. Ситуацию с недобором призывников плануют выправить. Завтра Палата представников будет голосовать наконт отповедных изменов у законодавства. Самое элементарное, что пришло им в голову, это просто вот поголовно лишить людей возможности обучаться, возможности трудоустраиваться. Адтэрмінаванне от службы с причины учебы можно будет взять только один раз. Пайсці ва университет пасля вучэльні або працягнуць адукацыю ў магістратуры без перапынку на службу ў войску будзе немагчыма. Тое, што прызыўнік не атрымаў позвы, больш не аргумент. Калі не з'явіцца ў ваенкамат на тэрміновую службу ці на зборы, будзе лічыцца, што ўхіліўся. Выезд за мяжу для такіх асобаў будзе забаронены. Половина мужиков не знают, что такое оружие. Законапраект падрыхтаваны ўрадам, але на даручэнне кіраўніка краіны, які заяўляў, што адтэрмінаванняў у нас больш, чым у любой дзяржаве. Как мне докладывают, 80% призывников освобождается от службы в армии для продолжения образования в вузах, например. Сёння на сайце Petitions.by з'явіўся зварот да Палаты прадстаўнікоў, у якім падкрэсліваецца, што прапанаваныя змены супярэчаць Канстытуцыі. Асноўны закон вызначае прыярытэт развіцця адукацыі ў дзяржаўнай палітыцы. За дзень зварот падпісалі больш за 7000 чалавек. Сярод апытаных намі менскіх студэнтаў таксама няма тых, хто цешыўся б планаваным зменам. Для меня это неудобно, так как я хотел идти в магистратуру. Трата времени, сейчас армия ж не та уже. Ударит еще по репутации нашей армии, но при этом никак не исправить ситуацию с уклонением от призыва. Я надеюсь, что я поступлю нормально и не буду уже годен в армию к этому моменту. Дедовщина как-никак есть, мне рассказывали. Во-вторых, ты просто после того, как ты уже в армии побывал, что ты потом будешь делать? Ну, типа, ты уже все забыл, это писать заново ты не можешь. Сярод не студэнтаў меркаванні не такие ўжо адназначныя. Парень, он не будет плакаться в жилетку к маме, он станет настоящим мужчиной. Есть это такое. Молодой человек должен захотеть этого, а чтобы вот он хотел, надо, наверное, сделать условия. Я в администрации работаю университета, поэтому я не могу комментировать решение устающего руководства. Мы за мир во всем мире. Лучше вообще не служить. Таксама законапраект прапаноўвае не дапускаць на дзяржаўную службу тых, хто без важнай прычыны не служыў у войску. Сярод ведомстваў, куды не будуць браць тых, хто не служыў у войску, следчы камітэт, МУС, МНС, органы фінансавых расследаванняў КДК, камітэт судовых экспертызаў. Дзіўным чынам у гэтым пераліку не знайшлося месца для яшчэ адной установы – КДБ. Паводле вайсковага аглядальніка Александра Алесіна, для баяздольнасці войска важная не толькі колькасць прызыўнікоў, але таксама і патрыятычная ідэалогія. Войска добра ваюе, калі яно разумее навошта. Павага да гісторыі ды культуры, адказнасць за будучыню айчыны. Усё гэта змарнавана за апошнія 25 гадоў. И исправить ситуацию можно только тогда, когда эту систему запустите, чтобы она отработала, чтобы дала первое новое поколение. То есть еще через 25 лет. Ганна Канапацкая ж акцентуе увагу на іміджы войска. А что мы видим сегодня? Карасят траву? Маршируют на парадах? Нет, это не функция армии. Ёсць і больш сур'ёзная праблема. Як заахвоціць ісці служыць у войска, дзе жаўнераў перыядычна знаходзяць мёртвымі пры дзіўных акалічнасцях. Заўтра дэпутатка збіраецца задаць гэтае пытанне міністру абароны Андрэю Раўкову. Вітаў Ціўчык, Белсат.
Праблема ёсць, але дакладныя яе маштабы невядомыя. Прыкладна траціна тых, каго затрымлівае міліцыя, прызнаюцца, што з імі жорстка абыходзіліся. Хтосьці лічыць гэта нормай. Праваабаронцы ж кажуць, што жорсткасць і прыніжэнне – гэта парушэнне закону з боку праваахоўнікаў. Пра інфармацыйны тыдзень супраць катаванняў, які цяпер працягваецца ў Беларусі, сюжэт Насты Каханович. Это мой сын Артур. Задержали его, ему было 25 лет. Жестоко избили. У него нашли 0,22 грамма, а судили на 12 лет. Марына Яўглеўская ўжо 5 гадоў чакае свайго сына, якога судзілі паводле наркатычнага артыкулу 328. Жанчына добра памятае дзень затрымання сына и як прыехала ў Раус яго шукаць. Они кричали, как резаные. И сын мой, естественно, тоже. Потом... Значит, ну вот крики там какие-то там время, они там, потом их ведут обратно, ну, второго заводят, и вот так вот целый день. И в результате под вечер сын мой вообще, его волокли. Я подошла и хотела сфотографировать, а милиция, ну, милиционер говорит, сейчас разобью телефон, нельзя. Яшчэ да прыезду адваката хлопец падпісаў пратакол вымання спайсаў. Калі Артур трапіў у жодзінскую турму, у яго былі сінякі дыаметрам 4 сантыметры. А пазней на суде маці спалохалася за сына яшчэ больш. На суде я его увидела. Вот его завели, он оглядывается, что он не понимал. Там сразу видно, что человек невменяемый. То есть памяти нет, он не знает, с кем он, что, он меня не узнал совершенно. Спадарыня Марына разам з праваабаронцамі дамаглася пачатку следства адносна збіцця свайго сына. Збіццё ці іншыя гвалтоўныя дзеянні з мэтаю прызнання або атрымання інфармацыі ў міжнародным праве кваліфікуюцца як катаванні. Паводле ўсеагульнай дэкларацыі правоў чалавека катаванні забароненыя. У 1987 годзе Рэспубліка Беларусь падпісала канвенцыю супраць катаванняў. Людзі не цацкі. Праваабаронцы выпусцілі сувеніры, каб распавесці грамадскасці, што адбываецца за кратамі. Электрашокер, бутэлька, дручок – усё гэта дасюль выкарыстоўваецца як прылады для катаванняў. 3 гады таму праваабаронцы праводзілі апытанне сярод пакараных адміністратыўным арыштам. Больш за 30% людзей паведамілі пра ўжыванне фізічнай сілы пры затрыманні, а 12% апытаных адчулі на сябе розныя віды пакарання пры ўтрыманні пад вартаю. Рэспубліка Беларусь не вядзе адпаведнай афіцыйнай статыстыкі. Таксама ў нацыянальным заканадаўстве адсутнічае крымінальны артыкул за катаванні. И единственная информация, которую мы получили из доклада государства, которое государство предоставляло в Комитет против пыток, это было около 600 заявлений о действиях, которые подпадают под определение пытка. Из всего этого вала заявлений только 10 уголовных дел было возбуждено. Каб прыцягнуць увагу да праблемы, праваабаронцы ўпершыню ладзяць сёлета тыдзень супраць катаванняў. Ён прымеркаваны да 26 чэрвеня, міжнароднага дня на падтрыманне ахвяраў катаванняў. У межах тыдня праваабаронцы прэзентавалі даследаванне аб стаўленні беларусаў да катаванняў. Людзі, якія не сутыкаліся з такімі сітуацыямі, яны як бы успрымаюць такія выпадкі, калі дзесьці пра іх чуюць, як метады працы гэтых органаў. Паводле даследавання, амаль 80% апытаных апраўдваюць катаванні саўдзельніка тэрарыста. Бальшыня апытаных не разумее, што такое абсалютная забарона катаванняў. Тыдзень супраць катаванняў працягнецца да 28 чэрвеня. Наста Каханович, Белсад. Збіла машына, быў у гіпсе, а цяпер справа ў архіве. Такі адказ атрымаў абаронца Курапату Дзеніс Урбанович, калі прыйшоў у ДАІ даведацца пра хаду справы аб дарожна-транспартавым здарэнні ля рэстарану «Паедзем, паедзім». Сваё рашэнне адправіць справу ў архіў працаўнікі ДАІ патлумачылі тым, што ва Урбановіча не было пашкоджанняў і таму справа спыненая. Дзеніс абураны. 2 тыдні ён быў у гіпсе і амаль не мог рухацца. Але, кажа абаронца Курапату, шпітальнай даведкі пра траўмы да справы не прыклалі. Цяпер актывіст рыхтуе скаргу ў пракуратуру і заяву ў суд на дзеянні ДАІ. Варта абароны мемарыялу памяці ахвяраў сталінізму працягваецца ўжо больш за год. Аднак улады рэстарану ў трагічным месцы не зачыняюць, а пераследуюць абаронцаў нацыянальнай памяці.
Няма больш магутнай сілы, чым матулі, дзецям якіх патрэбная абарона і дапамога. Віцебскія маці 328 дамагліся правядзення круглага стала з уладамі, сілавікамі, прадстаўнікамі адукацыі ды БРСМу. Маці змагаюцца не толькі за сваіх дзяцей, якія застаюцца за кратамі, але і за ўсіх іншых, каб яны не трапілі ў пастку наркагандляроў. Што, на думку жанчын, мусяць дзеля гэтага зрабіць улады, распавядзе Ірына Дарафейчук. Прокуратура і міліцыя, управління адукацыі і БРСМ. У Віцебску адбыўся круглы стол з мясцовымі ўладамі, які зініцыявалі актывісткі руху «Маці 328». Размаўлялі падчас сустрэчы зарганізаванай управленнем адукацыі пра недастатковую профилактику распаўсюду наркотиков. Все рассказывают о вреде наркотиков. Замечательно. Чтобы улучшить эту профилактику, нам надо добавить одну фразу, что не обязательно употреблять наркотики. Можно просто устроиться на работу закладчиком или кладменом, или как они там, просто курьером бесконтактным, и уехать за это на 10-15 лет. Круглый стол прайшоў у закрытым рэжыме. Праходзілі на сустрэчу строга паводле спісаў. На адрес адмовіліся прапусціць журналістаў Белсату. Не было і абяцанага арганізатарамі дзяржаўнага тэлебачання. Да і начальнік галоўнага ўправлення адукацыі Дмітрий Хома на круглы стол не з'явіўся, хоць яго і чакалі. Список детей несовершеннолетних. 36 человек. 36 человек, всего 37,8 грамм марихуаны. И за этих 37,8 грамм марихуаны они сидят 308,8 лет. Это ненормальная ситуация. У вёсцы востраў пад Пухавічамі іншым спосабам спрабуюць дамагчыся, каб улады іх пачулі. Там з 11 чэрвеня працягваецца галадоўка жанчын, якія дабіваюцца перагляду справаў супраць сваіх дзяцей паводле наркотычных артыкулаў крымінальнага кодексу. Люди присоединяются на день, на два, так как позволяет им работа, свободное время, на день, на два, на три уезжают. То есть люди постоянно меняются. Но основные втроем вот голодаем мы: Елена Кузьмина, Кулинич Людмила и я. Эта голодовка, в общем-то, посвящена полностью части 4 статьи 328, которую не включили ни в законопроект по смягчению законодательства, и не включили и не в амнистию. Частка 4 – гэта дзеянні, учыненыя арганізаванаю групаю. Пад яе акурат і трапляюць тыя, хто хацеў падпрацаваць кур'ерам у інтэрнэт-краме. Галадоўніцы звяртаюць увагу на тое, што цяперашнія спосабы барацьбы з наркотиками не дзейнічаюць. Прежде всего, наши требования – это встреча с президентом страны, с Александром Григорьевичем Лукашенко. И еще второе требование – это все-таки пересмотр уголовных дел по всем частям статьи 328. Праваабаронца Андрей Бондаренко лічыць, што кожны варыянт супрацы з уладамі ў гэтай ситуации необходны. Это должна быть конструктивная, взаимовыгодная деятельность, поэтому любые взаимоотношения в формате круглого стола, в формате заседаний в парламенте, встреч, они в любом случае это позитив, это шаг навстречу друг другу и понимание той проблемы, которая действительно на сегодняшний день существует в так называемой народной наркотической статье. Маці асуджаных паводле наркотычных артыкулаў спадзяваліся на амністыю для сваіх дзяцей, але кіраўнік краіны сказаў, што змякчэння прысудаў для іх не будзе. Ірына Дарафейчук, Белсат. Хто ж падпадае пад амністыю? Александр Лукашенко падпісаў законопроект об амністыі, прысвечанай 75-годдзю вызвалення Беларусі ад нацыстаў. Дакумент скіравалі ў парламент. Бліжэйшым часам дэпутаты яго разгледзяць. Амністыя закране так званую ільготную катэгорыю асуджаных, то бок непаўнагадовых, бацькоў дзяцей до 18 гадоў, пенсіянераў, інвалідаў першай і другой групаў, а таксама хворых на рак. Пры умове, што яны апынуліся за кратамі за няцяжкія злачынствы, добра характарызуюцца і цалкам пакрылі шкоду за свае злачынствы. Тыя, хто раней трапляў пад амністыю і зноў здзейсніў злачынства, не змогуць разлічваць на скасаванне тэрміну, а разам з імі і зацятыя парушальнікі рэжыму ды рэцыдывісты. Апроч таго, гэта злачынства супраць здароўя насельніцтва, супраць палавой недатыкальнасці, наркатычны 328 артыкул, карупцыйныя злачынствы і злачынствы, здзейсненыя арганізаваную групай. Раней былы міністр унутраных справаў Ігор Шуневіч казаў, што пад гэтую амністыю трапяць прыблізна 6500 асуджаных. Каля 2000 з іх выйдуць на волю, а астатнім скасуюць тэрміны. Россия вяртаецца ў парламенцкую ассамблею Рады Еўропы. Дэпутаты ПАРЭ прагаласавалі за рэзалюцыю, якая аднаўляе паўнамоцтвы расійскіх дэлегатаў, абмежаваны 5 гадоў таму. Украіна, абураная такім рашэннем еўрапейцаў, сыходзіць з ассамблеі на знак пратэсту. Падрабязней мае калегі. Россия вяртаецца ў ПАРЭ.
Парламентская ассамблея Рады Европы после 8-гадзіннай дискуссии приняла резолюцию, у якой запросила российскую делегацию вернуться до працы без абмежавання права голосу. Российская делегация запрошенная до працы, основотворные правы обороненные. Права ўдзелу, права абмеркавання і права галасавання. Далей надыходзіць наступны этап – гэта пацверджанне паўнамоцтваў. Парламентская ассамблея Рады Европы наклала на Россию санкцыі ў 2014 годзе за анексію Крыму і вайну на Донбасе, такім чынам пазбавіўшы расейцаў права голосу. З гэтай прычыны расійская дэлегацыя спыніла ўдзел у працы ПАРЭ. Таксама Расія адмовілася плаціць унёскі ў Раду Европы памерам 33 мільёны еўраў штогод, што прывяло да бюджэтнага крызісу ў арганізацыі. Аднак прыхільнікі вяртання Расіі ў ПАРЭ агучваюць іншыя аргументы. На іхнюю думку, санкцыйны механізм неэфектыўны і не змяняе сітуацыі. Вы можете паглядзець на гэта з іншага боку. Чаму мы мусім змяняць нашыя правілы? Бо яны нічога не даюць. Дзейныя санкцыі неэфектыўныя. Давайте вызначым эфектыўныя механізмы. Супраць вяртання Расіі ў ПАРЭ выступае Украіна. На знак пратэсту украінскія дэпутаты прыпынілі працу ў асамблеі. Сітуацыю пракаментаваў і кіраўнік дзяржавы. Хачу бачыць, як прыхільнікі вяртання расійскай дэлегацыі ў асамблею арганізацыю, якая 70 гадоў бароніць вяршэнства права ў Еўропе, будуць адстойваць і патрабаваць іншага вяртання палонных украінскіх маракоў. Падчас дыскусіі на пленарным паседжанні украінскія дэпутаты назвалі рашэнне парламенцкай асамблеі страсбургскай змовай, ганьбай і рэваншам агрэсара. Вам не захист прав росіян треба. Вам не абарона правоў расейцаў патрэбная, вам патрэбныя іхныя грошы. Замест таго, каб абмежаваць апетыты чыноўнікаў, паменшыць колькасць арганізацыі, вы хочаце, каб Расія заплаціла свой унёсак. Для гэтага вы гатовыя прадаць прынцыпы, на якіх будавалася гэтая арганізацыя. Вы альбо сляпыя, альбо дурныя, альбо прадажныя. Або продажні. Расійскія праваабаронцы віталі рашэнне ПАРЭ, бо асцерагаліся, што Масква самая, не чакаючы адмены санкцыяў ПАРЭ, пакіне Раду Еўропы. Раней Расія пагражала выйсці з арганізацыі, калі правы яе дэлегацыі не будуць адноўленыя ў поўным аб'ёме. Продолжение статус-кво, оно было до вчерашней ночи, скажем так, фактически лишало бы возможности влиять на российские власти, но оставаться на высоких моральных позициях при этом. Сохранение российского членства дает возможности резко усилить давление. Однако не все российские правооборонцы такого меркования. Россия не сделала ни одного шага в сторону выполнения резолюции ПАСЕ. Более того, за прошедшее время совершены новые, довольно достаточно тяжелые нарушения международного права в средствах массовой информации и в выступлениях российских официальных лиц. Гораздо чаще упоминаются даже не экономические санкции, а в первую очередь именно вопрос о полномочиях делегации в ПАСЕ. Если бы это было неэффективно, это не занимало бы столько места в информационном потоке. Супраціўнікі вяртання расійскай дэлегацыі ў ПАРЭ не здаюцца. У сераду украінскія дэпутаты часова вернуцца ў залу для ўдзелу абскарджанні паўнамоцтваў расійскай дэлегацыі. Украіна і Грузія абскардзілі паўнамоцтвы расійскай дэлегацыі ў ПАРЭ, а таксама правы займаць кіроўныя пасады ў камітэтах. Дзяніс Шпігаў, Ян Вярбіцкі, Белсат. Прыемна адзначыць, што ў гэты момант вас, нашых гледачоў, у разы больш, чымся год таму. Расце аглядальнасць праграмаў, наведвальнасць старонкі Белсату і акаунтаў у сацыяльных сетках. Пашыраецца не толькі колькасць, але і геаграфія нашых гледачоў. Пра вашы густы, пра тое, што шукаеце і што найбольш любіце ды глядзяце на Белсаце, распавядзе Юлія Цяльпук. Особа, і зноў 100 000! Канал Белсат Ньюс, а потым вот так. Адзіныя ў беларускім сегменте YouTube уладальнікі срэбнай кнопкі за 100 000 подписчиков. Ставьте лайки. Вот так. Мы работаем для вас. Вось першая з іх – гонар для ўсяе рэдакцыі інфармацыйных праграмаў. Толькі сёння прыйшла. Інфармацыйная рэдакцыя – гэта 5 версій умоўных сайтах, гэта 9 ютубаў. Правда, гэта датычыць не толькі інфармацыі, але ўсіх нашых класных праграмаў, дакументальных фільмаў. Гэта сацыяльныя сеткі на ўсіх самых папулярных платформах у некалькіх мовах. Сёння маем яшчэ адну нагоду падзякаваць гледачам за тое, што нас глядзіце ўсё больш. Згодна з вынікамі анкетавання кампаніі Mio Research, праведзенага сярод дарослага насельніцтва ў розных кропках Беларусі, Белсат глядзяць 13% апытаных, і амаль кожны другі ведае, хто мы ёсць.
Вельмі высокі ўзровень даверу наших гледачоў тому, што мы паказваем. Гэта таксама вельмі істотна, таму што часта людзі бывае глядзяць нейкія тэлебачанні толькі скажем так, для злосці, каб пазлавацца і паглядзець, якая там неправда. Дзякуючы свежай аналітыцы ведаем, глядач Белсату размаўляе пераважна па-расейску, шануе родную мову і гісторыю, выступае за інтэграцыю ў еўразвяз. Больш за палову апытаных цвёрда лічаць сябе беларусамі. Рэшта патрыёты малой радзімы, грамадзяне свету, Еўропы і Савецкага Саюзу. Хто нас глядзіць, той мае што параіць. Кто в теме, и так вас смотрит, нормально все. Больше исследований, больше по природу, чтобы рассказывали. Когда на позитиве, тогда и хочется общаться, тогда и повышается профессионализм, тогда и повышается и желание работать, желание, наверное, горы сворачивать, да? Мне бы хотелось, чтобы сама картинка и студии были немножко более посовременнее. У летнім сезоне на Белсаце яшчэ больш разнастайнасці. Глядзіце публіцыстычныя праграмы Белсату. Палітыка, гісторыя, фінансы, якасная аналітыка. А новая студыя для аддзелу інфармацыі адчыніцца ўжо ў наступным сезоне. Мы выкарыстаем дадзеныя даследаванняў дзеля планавання нашай восеньскай эфірнай прапановы, вернуцца добра вядомыя гледачам праграмы, а таксама нам будзе чым вас здзівіць. А таму заставайцеся з намі і распавядайце пра нас знаёмым. Згодна з даследаваннем, бальшыні гледачоў Белсат акурат параілі. Юлія Цяльпук, Белсат. Я ж раю паглядзець прагноз надвор'я. На сёння ў мяне ўсё. Сустрэнемся заўтра. Беражыце сябе.